Асабістае прысвячэнне Духу Святому. Дух Святы, Дух Божы, Дух святла і любові. Табе прысвячаю мой розум, маё сэрца, маю волю і ўсяго сябе. Учыні, каб мой розум заўсёды з ахвотаю прымаў натхненні, якія паходзяць ад Цябе, і вучэнне святога Касцёла, якім Ты беспамылкова кіруеш, каб сэрца маё заўсёды палала любоўю да Бога і бліжняга, а воля мая заўсёды адпавядала Божай волі. Каб усё маё жыццё было верным наследаваннем жыцця і цнотаў нашага Пана і Збаўцы, Езуса Хрыста, якому з Богам Айцом і з Табою няхай заўсёды будзе пашана і хвала. Аман. Малітва аб 7 дарах Духа Святога. Дух Найсвяцейшы, Суцяшыцель, які асвячаеш душы нашыя, дай мне дар мудрасці, каб асягнуў я і палюбіў спрадвечную праўду і ніколі не аддаваў перавагі багаццям гэтага свету перад вечнымі. Асвяці мяне дарам розуму, каб спасціг, наколькі дазваляе недасканаласць людская, абвешчаныя Табою праўды веры. Асвяці мяне дарам рады, каб быў разважлівым пры небяспецы жыцця на зямлі і здзяйсняў волю Божую. Дай мне дар мужнасці, каб перамагаў спакусы ворага і пераносіў магчымы пераслед, а дары умеласцю, каб пераканаўся я ў сваёй нязначнасці і ў велічы спраў Табою створаных, каб усё адносіў да Бога паводле пачуццяў сэрца Езуса і пагарджаў марнасцю гэтага свету. Дай мне дар пабожнасці, каб прывіў у сабе любоў да разважання ў малітве і ў тым, што адносіцца да службы Божай. Дай мне дар боязі Божай, каб старанна ухіляўся ад усяго, што магло б пакрыўдзіць Цябе, каб баяўся граху больш, чым смерці. І гэта толькі з-за любові да Цябе. Да гэтых усіх дароў у Духу Святы дай дар пакаяння, каб аплакваў грахі свае і мог задаволіць Божую справядлівасць. Напоўні, Духу Святы, сэрца маё Божай любоўю, ласкаю і вытрымкаю, каб жыў я па-хрысціянску і памёр. Аман. Малітва за святы Касцёл. Духу Святы, Стварыцелю, прыйдзі ласкава на дапамогу ўсяму каталіцкаму касцёлу у змаганні супраць нападкаў непрыяцеляў. Умацуй яго і падтрымлівай сваёю сілаю з вышыняў. Аднаві дух слугаў Тваіх, якіх Ты намасціў сваёю любоўю і ласкаю, каб у Табе праслаўлялі Айца і Сына Яго адзінароднага, Езуса Хрыста, Пана нашага. Аман. Малітва аб духу еднасці. Найсвяцейшы Духу Божы, на заранку Касцёла Ты меў ласку бачным чынам сысці на апосталаў і вернікаў, каб асвяціць іх розум, запаліць сэрцы і умацаваць іх у веры. Горача прашу Цябе, будзь таксама заўсёды з намі, напаўняй нас сваімі дарамі, пралівай на нас святло сваё у сумненнях нашых, суцяшай нас у смутку, ратуй у небяспецы, выбаўляй ад памылак, падымай пры падзенні, кіруй намі паводле мудрасці сваёй, яднай нас узаемнаю хрысціянскаю любоўю, каб жылі мы ў згодзе і святой еднасці, як адна Божая сям'я. Давядзі ўсіх нас да шчаслівай вечнасці, каб там з усімі анёламі і святымі мы выказвалі Табе ўдзячнасць і праслаўлялі Цябе на векі вечныя. Аман.